Беларускае радыё пачынае перадачы сваёй першай праграмы. Яны вядуцца праз радыёстанцыю ўжо больш 50 выпускаў. 41,6, 4,16. І ўсё зроблена бездакорна. Першыя вершаваныя радкі я склаў у школе. По сацыяльнаму заказу настаўнікі папрасілі, каб для насценнай газеты я напісаў там такія, кажуць, крытычныя радкі пра аднаго з школьнікаў. Я іх напісаў, адпаведна, іх вельмі, так сказать, чыталі уважліва на перапынку. Ну, а калі мы са школы ішлі да хаты, бо мы хадзілі кіламетра 4, ну, мяне пабілі, гэта быў мой першы ганарар.